Вітаем вас! У эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат. На календары 5 чэрвеня. Сёння адзначаецца Сусветны дзень навакольнага асяроддзя. І далей у праграме агляд цікавых падзей у розных рэгіёнах нашай краіны. Пачнем з імпрэзы ў стылі Open Air, якая, я спадзяюся, зацікавіць малодшае пакаленне. Сёння у Беларускім дзяржаўным музеі народнай архітэктуры і побыту ладзіцца штогадовы дзіцячы фестываль Колер-фест. Падчас тэатралізаванага відовішча юныя удзельнікі патрапяць у атмасферу сярэднявечча. Дзяўчынкі адчуюць сябе далікатнымі прынцэсамі, а хлопчыкі адважнымі ваярамі. І ўсе разам паўдзельнічаюць у разнастайных народных забавах і гульнях, пазнаёмяцца з беларускай кухняй і традыцыямі нашага народа. Акрамя фальклорных гуртоў, упершыню у адкрытым полі выступаюць струнны аркестр «Метамарфоза» Паўла Любамудрава і сімфанічны аркестр «Алімпія Класіка» пад кіраўніцтвам дырыжора Михаіла Снітко. Трэба адзначыць, што Колер-фест носіць не толькі пазнавальны, але і дабрачынны характар. Частка грошай, заробленых на продажы квіткоў, будзе пералічана на рахунак міжнароднага фонду дапамогі дзецям «Шанец». І яшчэ адна цікавая падзея зусім іншага жанру. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў зараз працягваецца выстава карцін знакамітага беларускага мастака Валянціна Губарава. Экспазіцыя з'яўляецца дапаўненнем маштабнага арт-праекта «Мастак і горад». Рэпрадукцыі твораў Валянціна Губарава жыхары і госці сталіцы улетку могуць назіраць пад адкрытым небам на плошчы Якуба Коласа ў Мінску. Карціны неардынарнага майстра апісваюць будні невялікіх правінцыйных гарадоў, але за казачнымі рысамі іх жыхароў заўсёды хаваецца дадатковы сэнс. У наведнікаў абедзвюх выстаў ёсць магчымасць адчуць характэрную для аўтара добрую іронію і яшчэ раз пражыць знаёмыя кожнаму замалёўкі штодзённага жыцця. Пра асаблівае мастацкае бачанне свету, пошукі незвычайнага ў штодзённым і новыя творчыя задумы зараз будзем гутарыць з самім мастаком. Сёння ў нашай гасцёўні мы рады вітаць знакамітага мастака Валянціна Губарава. Валентин Алексеевич, здравствуйте, рада видеть вас в студии нашей программы. Валентин Алексеевич, могло ли так случиться, что ваша жизнь пошла по другому пути? Вы с самого детства мечтали стать художником? Альтернатива была, конечно, я мог бы стать космонавтом, но так получилось, что с самого раннего детства мне единственное, что нравилось, это рисовать. Хотя я в то время еще не знал, что это может быть профессия. При подготовке к интервью я прочла, что какое-то время вы искали собственный стиль в искусстве. Честно говоря, в это верится с трудом, потому что с таким талантом изображать быт, чаяние и просто радости людей нужно только родиться. Я так думаю, что вот этот стиль домой, вот этот почерк художественный, он не мог родиться рано, потому что это был накопительный какой-то опыт. Держать в памяти, листать потом как альбом. Во время учебы и в художественном училище, в академии я перепробовал всевозможные разные стили. Я был импрессионистом, кубистом. И только высшее образование, получая, я где-то стал уже искать индивидуальный свой почерк. Каждая ваша новая картина – это оригинальный сюжет. А что подпитывает вашу фантазию и что подсказывает темы? Помню, у меня разговор был с одним художником, говорит, ну, Валентин, ну ладно, там нарисовать хорошо, правильно, краски подобрать, это одно. Но где взять эти идеи? Тем более, что действительно соглашусь, что мои картины – это все-таки какие-то сюжеты, да, и я бы сказал, даже литературные сюжеты, там какая-то история. Ну, слава богу, я черпаю это из своей памяти, вот, из своей жизни, юности, вот, вчерашнего дня, о чем я переживаю, чему сочувствую. Ваши картины знают и любят европейская публика. И уже 21 год, как знаменитая французская галерея подписала с вами эксклюзивный контракт. Вот как вы считаете, что европейскую публику цепляет в вашем творчестве? Все-таки я понимаю, что это надо в этой среде, в этой жизни жить, да? Поэтому я всегда ожидаю там самых невероятных вопросов, каких-то просто бытовых вещах, которые знакомы нам с детства, да, француз, швейцарец, понять не имеет об этом и может спросить. Но я все-таки рассчитываю не на знание такой материальной культуры, но на то, что я могу через картину передать какие-то положительные эмоции, какую-то энергетику, да. Ну ведь любовь, ревность, ссоры, свадьба, это происходит во всем мире, да. И мне кажется, и зарубежный зритель будет радоваться, когда он увидит радостный сюжет на картине. Да? Это должно ему передастся.
Вот еще одна важная составляющая ваших работ – это название. Медляк, перечитывая Шопенгауэра, уроки плавания в ожидании глобального потепления. Да. Складывается такое ощущение, что сначала рождается именно название, и только потом сама картина. А как происходит на самом деле? Несколько раз было так, да, что название появлялось в начале. И я радовался, что такая парадоксальность названия, как я помню, «Жар-птица, тушеная с грибами». И мне понравилась эта парадоксальность, вот эта пафос, переходящая в такую обыденность. Думаю, нет, Валентин, надо обязательно написать картину. Но названия эти создаются не случайно. Почему? Я не хочу в названии просто обозначать конкретно свой сюжет. Потому что все равно сюжет многоплановый, в нем не один, может быть, несколько смыслов. И мне хотелось бы, чтобы сам зритель поискал, обрадовался, когда найдет. И поэтому я неопределенный даю название, с намеком на что-то, а он уже будет сам раскручивать. Сейчас в Национальном центре современных искусств проходит ваша выставка «Жизнь прекрасна». И на площади Якуба Колоса под открытым небом на 5-м юбилейном проекте «Художник и город» также представлено ваше творчество. Скажите, а каково вот это быть представленным наряду с Марком Шагалом и Казимиром Малевичем? Действительно, вот просто от того, что быть как бы в такой когорте вместе, какая-то когорта, 5-й человек я, да, и такие фамилии, конечно, наполняет какой-то гордостью, да, и придает какой-то ответственности, и не хочется наряду с такими прекрасными именами как-то казаться второсортным. Здесь я думаю, Валентин, не зря ты столько времени учился, трудился, не хотел быть на кого-то похожим, кто уже снискал какие-то успехи, да, а продолжал делать свое искусство. Спасибо вам большое за интересную беседу. Мы желаем вам творческого вдохновения и новых выставочных проектов. Большое спасибо. А я нагадаю, што зараз у сталіцы праходзіць адразу 2 выставы мастака Валянціна Губарова. Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў прадстаўляе экспазіцыю жывапісу і мастацкіх аб'ектаў «Жыццё цудоўнае». І таксама на плошчы Якуба Коласа можна ўбачыць праект «Мастак і горад». Пра гэтыя выставы і не толькі мы гутарылі сёння з самім аўтарам. А зараз пераходзім у партрэтную галерэю імяніннікаў. Мне шкада людзей, якія не любяць тэатр, таму што тэатр – гэта шлях да душы, да сэрца. Гэтыя словы належаць знакамітаму тэатральнаму рэжысёру і акцёру, мастацкаму кіраўніку тэатра імя Якуба Коласа ў Віцебску Валерыю Анісенку. Ён з'явіўся на свет у гэты дзень 1944 года, якраз на Віцебшчыне. Пасля заканчэння тэатральна-мастацкага інстытута на працягу 12 гадоў быў акцёрам Коласаўскага, а потым Купалаўскага тэатраў. А ва ўзросце 34 гадоў скончыў вышэйшыя рэжысёрскія курсы ў Маскве і прыйшоў у прафесію, якая і стала для яго асноўнай. Сёння ў творчай калекцыі выбітнага рэжысёра больш 50 спектакляў, якія ў розныя гады з поспехам ішлі не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі, Польшчы, Великабрытаніі, Шатландыі, Егіпце і іншых краінах свету. Сярод найбольш вядомых пастаноўкі «Усё яго жыццё», «Машека», «Гамлет». Да таго ж на рахунку Валерыя Анісенка каля 100 спектакляў па творах айчыннай літаратуры на беларускім радыё і мастацкая стужка «Паляванне на апошняга жураўля», знятая на кінастудыі «Беларусьфільм» 30 гадоў таму. Сёння ёсць добрая нагода павіншаваць яшчэ аднаго нашага земляка, жыццё якога непарыўна звязана з тэатрам. Сёння свой 43-й дзень нараджэння святкуе знакаміты акцёр Анатоль Кот. Ён вырас у шматдзетнай сям'і побач з 2 братамі і 2 сёстрамі. З ранняга дзяцінства дэманстраваў мастацкія здольнасці, дэкламаваў вершы і ўдзельнічаў у школьных спектаклях. Таму і паступаць вырашыў у Беларускую акадэмію мастацтваў, а пасля яе доўгі час граў у розных тэатрах сталіцы, а таксама у антрыпрызных праектах. Кінадэбют акцёра адбыўся 15 гадоў таму у фільме Александра Яфрэмова «Павадыр». Але сапраўдная слава прыйшла да яго пасля фільма Юрыя Ялхова «Анастасія Слуцкая». Роля князя Уладзіміра Друцкага прынесла Анатолю Кату некалькі ўзнагарод на міжнародных кінафестывалях, любоў гледачоў і цікавасць кінарэжысёраў. Сёння ў творчай скарбонцы акцёра амаль 100 кінароляў. Апошнія 11
гадоў Анатоль Кот жыве ў Маскве і працуе ў тэатры Армена Джигарханяна. У працяг праграмы звернемся да тэмы мастацтва і ўспомнім імя выбітнага беларуска-габрэйскага мастака Юдэля Пэна, аднаго з самых вядомых дзеячаў так званага габрэйскага рэнесансу. Ён з'явіўся на свет у гэты дзень 1854 года ў расійскім Новааляксандраўску. Сёння гэта літоўскі Зарасай. А імя сваё праславіў у Віцебску, дзе жыў і працаваў пасля вучобы ў імператарскай акадэміі мастацтваў. Менавіта на берагах заходняй Двіны Юдэль Пэн стварыў свае самыя знакамітыя карціны і адкрыў першую на тэрыторыі сучаснай Беларусі школу жывапісу, якая адначасова стала першым у Расіі габрэйскім мастацкім вучылішчам. У розныя гады вучнямі выбітнага майстра былі Марк Шагал, Заір Азгур, Саламон Юдовін і Ілля Чашнік. Мастацкая спадчына Юдэля Пэна складае больш 800 карцін, эскізаў і малюнкаў. Большасць з іх знаходзіцца ў Віцебскім мастацкім музеі і ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. А зараз адкрыем літаратурную старонку. Сёння спаўняецца 118 гадоў з дня нараджэння вядомага іспанскага паэта і драматурга Федэрыка Гарсія Лоркі. Яго талент распаўсюджваўся на многія сферы мастацтва, у тым ліку і на музыку. У юнацтве Лорка нават марыў паступіць у парыжскую кансерваторыю, але пасля смерці свайго педагога па музыцы змяніў мару на іншую. У 1917 годзе было надрукавана дэбютнае эсэ аўтара пад назвай «Сімвалічная фантазія». За ім свет убачыў першы зборнік вершаў «Уражанні і пейзажы», а пасля яго малады літаратар паспрабаваў сябе ў якасці драматурга і рэжысёра уласнай п'есы «Чараўніцтва матылька». 1923 год прынёс паэту знаёмства з Сальвадорам Далі. Доўгія гады яны былі сябрамі і творчымі паплечнікамі. Лорка нават прысвяціў вялікаму мастаку адзін са сваіх твораў. Новыя паэтычныя зборнікі паэт выдаваў як у Іспаніі, так і ў ЗША, дзе пэўны час жыў. А пасля вяртання на радзіму Федэрыка Гарсія Лорка стварыў універсітэцкі тэатр «Ла Баракка», у якім ставіў свае самыя вядомыя п'есы. А зараз зноў вернемся да падзей сучаснасці. Надышоў час даведацца пра тое, што адбываецца ў культурным жыцці сусвету. У лонданскім музеі навукі працуе выстава Леонардо да Вінчы «Механізмы генія». Тут прадстаўлены інжынерныя распрацоўкі знакамітага італьянца. Адзін з экспанатаў выставы – пілатуемы летальны апарат, крылы якога паўтараюць абрысы кажана. Ён атрымаўся ў Леонардо да Вінчы у выніку вывучэння прынцыпаў аэрадынамікі. На жаль, многія праекты да Вінчы існавалі толькі ў выглядзе чарцяжоў. У агульнай складанасці экспазіцыя ўключае 39 мадэляў, у тым ліку зброю і прылады для падводнага плавання. Іх збудавалі яшчэ ў 1952 годзе ў Мілане з нагоды 500-годдзя з дня нараджэння Леонардо да Вінчы. У 18 стагоддзі ў Японіі былі папулярныя завадныя механічныя лялькі каракуры нінгё, якіх можна смела лічыць першымі японскімі робатамі. У сучаснасці, захапіўшыся вывучэннем гэтых фігурак, студэнт японскага універсітэта Тахаку Судзукі сабраў унікальны механічны гадзіннік. У ім няма стрэлак. Кожную хвіліну новы час пішацца на імправізаваным цыферблаце. Механізм гадзінніка выкананы з 400 драўляных дэталяў. У рух іх прыводзяць падвешаныя гіры. Надпісы на магнітным табло робіць стылус. Працаваць над сваім вынаходствам малады майстар пачаў каля года таму. Спачатку зрабіў віртуальную мадэль на кампутары, а потым прыступіў да вырабу драўляных дэталяў. Прычым некаторыя даводзілася перарабляць па некалькі разоў, пакуль механізм не пачаў працаваць правільна. У італьянскай Пампеі, музеі пад адкрытым небам, працуе выстава «Міфы і прырода» ад Грэцыі да Пампеяў. На ёй прадстаўлена 5 адрэстаўраваных дамоў. Калісьці яны былі пахаваныя пад пластом попелу, які вырваўся з кратара вулкана Везувій у 79 годзе нашай эры. У кожнага дома унікальныя элементы. Адзін з іх належаў багатай рымскай жанчыне з імем Юлія Фелікс. Тут была пабудавана складаная гідраўлічная сістэма для тэрмальных ваннаў. Самі ванны захаваліся ў вельмі добрым стане. Ёсць таксама фонтаны і басейны, невялікія каналы, якія аднаўлялі нільскі пейзаж унутры дома. Таксама выстава ўключае артэфакты, якія былі знойдзены падчас раскопак у Пампеях. Сярод іх скамянелыя хлеб, насенне, вінаград і інжыр. Напрыканцы праграмы вернемся на радзіму. Сёння на Беларусі адзначаецца дзень прападобнай Ефрасінні, ігуменні Полацкай.
Працлава, так звали яе ў міру, была праўнучкай святога раўнаапостальнага князя Уладзіміра і дачкой князя полацкага Святаслава. У 12 гадоў дзяўчынка па ўласнаму жаданню прыняла пострыг і атрымала імя Ефрасіння. У манастыры яна вучыла юных паслушніц грамаце, перапісванню кніг, спевам, шыццю і іншым рамёствам. Яе намаганнямі папаўнялася бібліятэка Сафійскага сабора, вялося полацкае летапісанне, быў створаны шэдэўр старажытна-беларускага мастацтва, унікальны ювелірны крыж і пабудаваны каменны Спаса-Преабражэнскі сабор, які сёння лічыцца вяршыняй полацкай архітэктурнай школы. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» у інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».